У Ізраілі афіцыйна прызначылі новага дырэктара выведкі Масад. Усе ведаюць, што гэта легендарная выведвальная служба са шчупальцамі па ўсім свеце. Па маштабах саступае хіба ЦРУ. Усе чулі, як у свой час Масад вышукваў па ўсім свеце і знішчаў нацысцкіх злачынцаў, Эйхмана, Менгеля і іншых. Цікавостка для нас у тым, што новы дырэктар Масада Роман Гофман, нарадзінец Мазыра, дзе жыў да падлеткавага ўзросту. У Ізраілі Гофман з'яўляецца легендарнай персонай. У 20-м годзе ён стаў брыгадным генералам, камандаваў дывізіяй, а знакамітым стаў пасля 7 кастрычніка 23 года. Вы памятаеце раптоўную атаку баевікоў Хамаса на Ізраіль. Калі гэта толькі пачалося, Гофман самастойна выехаў на месца падзеяў, сабраў групу добраахвотнікаў з паліцэйскіх і прыняў бой з баевікамі. Не чакаючы падмацавання, дваіх забіў, быў паранены, эвакуявалі. Карацей, герой, прытым гісторыя не прыцягнутая за вушы. Впервые за очень долгое время, наверное, лет 60, если не больше, в истории государства Израиль такую должность занимает именно репатриант, выходец из Беларуси в том числе. Говорят во многом и журналисты, и политики одну фразу: успех Романа Гофмана — это успех всех нас, это успех государства Израиля.